Вітанкі, пайшоў стрым ужо. Зараз упэўнімся. Так, стрым пайшоў, бачу. Назва дакладная, тэгі дакладныя, ўсё на месцы. Сёння досыць жахлівы дзень, таму што там у гэты час менавіта зараз яшчэ і Рудзі стрыміць таксама жахі. У яго больш актуальныя жахі, таму што руцін гэта свежая гульня, якая толькі-толькі выйшла. Але мне і мае жахі таксама дужа падабаюцца. І іх трэба праходзіць. На 49-й дзень. Ужо хутка будзе 2 месяцы, як тут швендаемся. Вітанкі да камацу. Вітаганачкі. Гульня, як выявілася, нашмат больш доўгая, чым я сабе думаў. Аж моцна доўгая. Дзякую, дзякую. Агурок. І вось гэтая лакацыя, якой мы зараз, балоты. Яна піпец якая файненькая. Разнастайная, цікавая, насычаная. У нас быў дужа цікавы мінулы стрым, калі мы завіталі да грыбной бабулі і зжэрлі яе. Што будзе сёння, я яшчэ не ведаю, але 100% штосьці цікавае. Так. Капкан спрацаваў, капкан не спрацаваў. Мінулы раз мы скончвалі, не паспеўшы навесці парадак у доме. Добра, добра. Жару. Жару агуркі. Так, асцярожна. Капкан. Трэба будзе паставіць адзін капкан туды. Тут така з капканамі, гэты на месцы, гэты на месцы. Здаецца, тут усё окей. Асцярожна. На месцы, на месцы. Гэтыя капканы не стрыгерыліся. Няблага. Грыбочкі трэба прадаць, пакуль не сапсаваліся. Так, бачу, у нас ёсць капкан. 4000 рэпутацый. Капец. Працягваем набываць усялякае. Так, у нас тут ужо до халеры моцныя запасы. Наколькі я памятаю, ось у нас ёсць 2, 6, 7 абоймаў да пісталета, да драбавіка 15 набойчыкаў, да вінтоўкі 17 набойчыкаў, то бок 16 плюс тое, што ў вінтоўцы. Так, гэта прадаць, гэта скрафціць і прадаць. Трубка. Мы заўтра будзем крафціць дубальтоўку. Сёння у нас дубальтоўка ёсць. Выдатна. Пігулкі больш не набываем, у нас іх да халеры. І сёння я яшчэ хацеў паэксперыментаваць, дарэчы. Бліскучы каменьчык трэба прадаць. Я даведаўся, што вось гэтая лялька, яна нічым не карысная, таму яе можна прадаць. Эмбрыён мы таксама, то бок яе нават нельга прадаць. Таму іх трэба выкласці, каб яны не займалі месца ў тых месцах, дзе штосьці добрае мусіць ляжаць. Што? Окей. Так, вось, няхай яно тут ляжыць.
і не займае месца, дзе мусіць ляжаць штосьці карыснае. Прадаць, прадаць, прадаць. Не-не-не, адмычкі не чапай. 6 коктейляў Молотова. Що яшчэ можна набыць? Можа цвікоў набыць якіх? Цвікоў можна пра запас трошкі набыць. Няхай будзе, запас бяды не чыніць. Так, анучы у нас поўны стак, таму гэтую анучку магчыма варта прадаць. А можа і не. Няхай будзе вось тут такая. Трубку складзем сюды. Так, і што я хацеў паэксперыментаваць? Зробім сабе, па-першае, выбуховую бочку. Зараз будзе рубрика «Эксперименты». Робім сабе выбуховую бочку, кладзем сабе ў кішэню паліва і зараз будзем... яшчэ запалкі. У нас ёсць запалка, здаецца. Зараз будзем перавяраць, наколькі імерсіўная гэтая гульня, ці спрацуе тое, што мы зараз будзем рабіць. Вось у нас ёсць кут, у якім нічога надта важнага не стаіць. Генератор жа разбіць нельга? Здаецца, нельга. Давайте яго выключым. Сюды мы поставім выбуховую бочку. Вось гэтак. Ёсць выбуховая бочка. Цяпер бярэм паліва і льем на зямлю, наўпрост на зямлю. О, налілі. І цяпер кідаем запалку. Ля! Спрацавала. То бок вось гэтак яно хутка-хутка запалілася, прайшло і выбухнула бочка. Даволі няблага. То бок гэткім чынам можна рабіць дыверсіі якіх-небудзь дужа буйных, больш-менш статычных варагоў забіваць. Прышпільна. Так, запалак у нас поўны стак, таму гэтыя запалкі трэба прадаць. Капкан зараз паставім. Ну, магчыма. Фішка ў тым, што пад капелюшом нам усе адзначаюць, што мы выглядаем агідна, але што менавіта пад нашым капелюшом, мы не ведаем. Магчыма, там сапраўды ўжо воўк, таму што на мінулым стрыме мы прышпільна дэманстравалі сваю ваўчынасць. Я, дарэчы, ўжо на ютубе плейліст перайменаваў. Цяпер там напісана «Злое праходжанне», ну, таму што праходжанне сапраўды атрымліваецца злое. Не тое, каб я гэта планаваў, але злое. Люстра няма нідзе. У пастапакаліпсісе ўсё даволі дрэнна з гэтым. Трываласць зброі палепшыць. Значна большая трываласць. Не, лепш лёгкія матэрыялы зробім.
Я ўсё забываюся, што нам яшчэ можна дадаткова палепшыць нашу сякерку. Нормально, я просто не хочу спать. Угу. Зразумеў. Смачна есці, хто штосьці жарэ. Абавязкова пад стрым штосьці трэба ужываць. Для дадатковай утульнасці, так бы мовіць. Так. Што мы сёння будзем рабіць? У нас вось ёсць недадаследаваны кавалак мапы. І я сабе трошкі чэкнуў у інтэрнэце асаблівасці некаторых лакацый. Напрыклад, я дазнаўся, навошта нам вось мы рамантавалі кампрэсар, навошта нам кіслародныя бакі. Гэта ўсё нам трэба, каб пад ваду спусціцца вось сюды. Там у нас была яма, там у нас быў праход пад вадой, і як выявілася, проста туды патрапіць нельга. Трэба спачатку трэба было дзесьці здабыць кіслародныя бакі, і мы іх вось ужо здабылі. І гэта нам спатрэбіцца, каб нырнуць сюды і дастаць тое, што там схавана. Таму, магчыма, з гэтага мы сёння і пачнем. То бок ось сюды пойдзем. Адметкі. Вось гэтыя адметкі насамрэч ніхто не ведае, што за яны, але ёсць меркаванне, што тут спаўняцца пэўныя варагі. На гэтых метках то бок гэта меткі, это нібыта пентаграмы для таго, каб выклікаць варагоў. Там яны заўжды своеасаблівыя, на іх канкрэтныя хтосьці ляжыць. І адсюль спаўняцца ці чалавекі-павукі, ці чалавекі-скалапендры, вось гэта вось усё. Так. Карацей, кіслародныя бакі. Не ўпэўнены, ці спатрэбіцца нам рыдлёўка. Не ўпэўнены. Так, запалкі прадамо, мабыць. Адзін коктейль Молотова выкладзем. Адзін пакінем. Гэтыя запалкі прадамо. Што яшчэ можна набыць, дарэчы? Давайте паглядзім. Не трэба. Ну, хіба што цвікоў можна трошачкі ось так. Таму што цвікі гэта такая халера, якая скончваецца, якую нельга скрафціць. У адрозненне ад дошак, якія можна накрафціць з паленаў. Так, дзе ў нас балон? Вось балон. Усім вітанкі ад ніндзі. Так. Месца ў інвентары не тое, каб шмат. Але нармалёва. Цікава, як працуе кіслародны бак. Хіба што ось так? То бок, як вопратка, мабыць. Таму што, каб апрануць вопратку, ось лёгкая броня ў нас, мы яе проста ставім на сябе. Магчыма, з кіслародным бакам гэтак жа. Так, пісталет зараджаны, ўсё зараджана, давайте захаваемся. Тут гэтая лухта ляжыць, тут гэтае ўсё ляжыць, экстра капкан і экстра цвікі. Не трэба пра іх забывацца. Бярэм пісталет у рукі і панеслася. Вітанкі, дзед Максім.
Вітанкі, дзякую за рэйд, вітанкі рэйдеры. Як ваша справа, як ранак? Як сярэдзіна тыжню? У нас ось, як заўжды, жахасцікі. А, вось мы дзесьці ўжо побач каля того месца, дзе трэба быць. Во, вось гэты падводны пераход. Вітаначкі. Робім бждынк. Так, ці пусціць нас зараз? Опа! І мы выплылі. Вось гэтак проста, вось гэтак хутка. Цікава, а будуць тут варагі? Таму што ёсць імавернасць, што будуць. О, глядзіце, што мы знайшлі. Мы знайшлі рэшткі ваеннага гелікаптэру. Тут 100% будзе добры лут. А гэта значыць, што зноўку нам трэба будзе у нашым куфары наводзіць парадак і шукаць месца пад гэты добры лут. А, сюды літаральна ўвайсці можна, глядзіце. Нябожчык. Бяром. Нябожчык. Фотаздымак. А гэта хіба не доктар? Гэта ж доктар, здаецца. У сэнсе лекар. Той, якога мы забілі. Мы забілі. Так, даследавана. Я ўпэўнены, што на гелікаптэры будзе штосьці яшчэ цікавае. Таму глядзім асцярожна ва ўсе бакі і перавяраем, каб не трэба было сюды вяртацца. Гэтага нябожчыка залуталі, гэтага залуталі. Во, яшчэ нябожчык. О! Вось гэта файна. Мы нарэшце знайшлі вінтовачку штурмавую. Дзякую, шаноўны. Дзякую, нарэшце. Як я разумею, гэта наймацнейшая зброя у гульні. Цікава, а колькі ў ёй набойчыкаў? Яшчэ адзін вайсковы ліхтарык, дарэчы. Ну, слухайце, мне падабаецца тут, у тым сэнсе, што вось мы зайшлі, палуталіся, паглядзелі на прыгожае, і пры гэтым тут няма варагоў, якія нас намагаюцца забіць. Люблю, калі гульня гэтак робіць. Цяпер можна вяртацца. А пры гэтым эмбіент такі... Бляха, я трошкі спужаўся, выбачаюся. Эмбіент такі, нібыта зараз будзе капец нейкі. Але капца не было, і гэта добра.
Можна рухацца да хаты, каб гэтае ўсё да хаты занесці. Ці хіба не, ну трошкі зарана, каб да хаты рухацца насамрэч. Давайте, мабыць, яшчэ пашвандаемся. Каб ісці даследаваць тую далёкую частку мапы ўжо трошкі запозна, але вяртацца да хаты, ну, трошкі зарана. Так, тут проста дрэвы, здаецца. І надвор'е нейкае, не той, каб зручнае для падарожжаў. Тут трэба перасоўвацца асцярожна, таму што мы не ўсіх варагоў забілі. Тут соўкаюцца трошкі балацянікі. О, дождж скончыўся. Толькі я сказаў, што надвор'е такое сабе, дождж скончыўся. Выдатна. З аўтаматам няма куды спяшацца. Не, з аўтаматам якраз такі ёсць куды спяшацца, у тым сэнсе, што нам трэба яго данесці да хаты, не вытраціўшы, не страціўшы. Я нагадаю, што калі нас тут забіваюць, мы гуляем палову ўсяго, што маем. А вытрачаць аўтамат на якога-небудзь халера балацяніка я насамрэч не хачу і не буду. Мы яго будзем намагацца забіць з пісталета ці з драбавіка. Так, штосьці я іду далей, пры тым, што збіраўся не ісці далей. Дэманструю не найлепшыя свае бакі. Вось, тут у нас ужо не было, тут 100% будуць варагі, якія будуць нам разрываць сраку. Заночыць у слоноў можна было б, калі б мы ўзялі з сабою запасную каністру. Таму што ў іх генер відавочна разраджаны. Яго перад тым, як выкарыстоўваць, трэба запітаць. Так, тут у нас грыбочкі. Гэта ўсё яшчэ грыбны горад. Вось мы тут зараз швандаемся. Яшчэ галінкі гэта кварушацца, нібыта гэта ворагі. Страш. А гэта што, глядзіце? Нейкі дзіўны бераг. Што гэта значыць? Што гэта такое? Дзіўная берагавая лінія. А тут цёмна. Гэта у нас вялікае возера. Матка боская, сапраўды вялікая. Вы, бляха, на гэта паглядзіце. Так, мы знайшлі лакацыю, якую будзем даследаваць наступнай. Карацей, за грыбным горадам у нас ёсць нейкае вялікае возера. Якое сапраўды халера вялікае. Так, туман. Колоды. Цвікі туды мы сюды мы бяром. Выдатна. Ля! Бяжым! Гэта відавочна грыб. Грыба-чалавек.
Мінус грыба-чалавек. Страшна, яны яшчэ так гыкаюць, калі бягуць. Я тут бачу пастку, дарэчы. Натуральна страшна гыкаюць. Гэта таксама грыба-чалавек? Поруч з целам ляжаць мёртвыя насякомыя, але яны не самі здохлі. Хтосьці іх расклаў. Каля нябожчыка, не халеры сабе. Так, зараз мы дзесьці... А, вось, мы вось тутака. Гэта яшчэ адна метка для спаўну. А вось тут мы былі. Калі дзесьці расчаўленыя атрутныя грыбы, это значыць, што мы там былі. Былі, але не сабралі тое, што трэба было сабраць. Што цікава. Што яшчэ цікава, дык гэта тое, што на нашае падарожжа пад ваду не вытраціўся кісларод з балонаў. Адпаведна, ёсць імавернасць, што прызначэнне гэтых балонаў нейкае іншае. Так, тут мы былі. О, ледзь не патрапіў у пастку. Гэта было супер блізка. Ля, грыб яшчэ адзін. Бяжым! Бяжыць ён, разумееш, гыкае. Сыкатна. А яшчэ ад іх кайфовыя сляды на зямлі застаюцца, дзе яны ляжалі. Дзе мы? Хлера яго ведае, дзе мы. Але дакладна трэба рухацца да хаты. Таму што ўжо час. О! Пазнаю. Тут мы былі. Мы ўжо побач з домам. Добра, што тут нябожчыкі застаюцца на месцы і па ім можна арыентавацца. О, вось мы ўжо дома. Больш-менш у бяспецы. Асцярожна праходзім міма капкану. І ідзем сюды. У нас ёсць запасная абойма ў штурмавую вінтоўку. Яшчэ трэба скласці металалом. Вось гэткім чынам. Мо яго як бабулю паспрабаваць з'есці. Ну, слухай, ён выбухае. Яго будзе трошкі складана з'есці. Просто халера таму, што ён выбухае. Калі б не гэта, то так я б паспрабаваў. Ведаеш, калі б былі опцыі паразмаўляць з ім і потым зжэрці. Гэта быў бы неблагі варыянт. Так, трэба будзе перапрацаваць калодкі. Давайте, дарэчы, зараз паспрабуем паспець гэта зрабіць, таму што час яшчэ ёсць. У нас 6 калодак на 6 рысак. Неяк вось так. Вітанкі, тэншык. Ну там яшчэ, дарэчы, ёсць калодкі. Таму можна заліць экстра.
У нас вось яшчэ колодка. Давайте рабіць врум-врум-врум. Раз, два, три, 4. 24 дошки. Жесть. А, и я их там покинул. Малайчинка. Частку дошак трэба будзе пакласці ў шафу, каб яны там былі пра запас. Частку дошак пакладзем сюды. Гэта на продаж, гэта на продаж. Дубальтоўка, дзе дубальтоўка? Вось дубальтоўка яе ў хуткі слот. У нас, блин, зброі ўсё больш і больш. То бок, прынцып, хто з намі размаўляе, таго і адзін. Ну, таго, хто намагаецца цябе забіць трошкі складаней. А ось той, хто дастаткова мірны, каб з табой паразмаўляць, ось яго можна і зжэрці. Такі вось прынцыпы. Яшчэ можна на ўсялякі выпадак. А, у нас там фальшверы ляжаць. Там фальшверы. Хутка будзе ноч, хутка будзе страшна. Ось уначы нават дума, каб некага зжэрці ў мяне не ўзнікае, таму што ноччу страшна, небяспечна і панічна. Шафу сунем. Дзверы зачыняем. Шафу сунем. И отсюль давайте возьмем дошак и цвікоў. И фальшвер поставим сюды. Все, нібыта мы падрыхтаваныя. Можна, насамрэч, вітанкі пюрбай, вітаначкі. Насамрэч можна было б адразу пад вокны паставіць, то есть там у нас ёсць капканчык, але тут такая халера, што перыядычна здараецца палтаргейст, які соўкае тудема-сюдема і мэблю, і нас. Адпаведна, калі ставіць капканчыкі ўнутры памяшкання, ёсць імавернае, што мы у гэтыя свае капканы і патрапім замест варагоў. Што, вядома, непрыемна. Все, надыходзіць ноч. Узнагароду не еш бабулю. Ну, калі б мы рэгулярна сустракаліся з бабулямі, яе б можна было б дадаць. А так, то быў выключны выпадак. Зноўку хтосьці ходзіць. Хтосьці патрапіў у капкан. Не хадзіце побач. Дарэчы, у мяне ўзнікала думка, што вось, памятаеце, была ноч, калі хтосьці гучна хадзіў, але пры гэтым не атакаваў. Магчыма, гэта музыкант, калі яго доўга не наведваць. Шо гэта за гукі? Чалавекі-павукі. Ля! Ля, яшчэ адзін. А, спрацавала наша кроў.
Спрацавала наша кроў. Выдатна. Я нагадаю, што ў нас атрутная кроў. Калі на нас кідаецца вораг, ён ад нас атрымлівае пашкоджанні. Капец, як тут прыгожа яны расклаліся. І гэта яшчэ толькі сярэдзіна ночы. Мушу адзначыць. Давайте забарыкадуем в окно. Але насамрэч гэта бессэнсоўна, таму што яны піпец якія моцныя. Так, панесся палтаргейст. Жось набеглі. Паскуднікі. Чатыры гадзіны да ранку. Трымаемся. Яшчэ хтосьці ідзе. Чую. Капкан спрацаваў. Хтосьці пакрочыў. Чуеце? Вось тутака. Прабегчы вакол сядзібы можна было б. Тут насамрэч абараняцца супер файна, таму што ёсць перакрыжаванне паміж трыма хатамі, яго досыць лёгка будзе абараняць. Але мне больш падабаецца граць ад абароны менавіта па кочку, гэткім чынам мы вытрачаем менш набойчыкаў. Альбо сапраўды можна бегаць, але бегаць гэта надта актыўна, актыўнасць гэта не маё. Яшчэ гадзіна. Актыўнічаць мне не падабаецца. Мы вытрацілі 2 набойчыкі на драбавік і 1 абойму пісталетную. Хух. Дзень 50. Прыгожая роўная лічба. Так, гэты капкан не спрацаваў. Гэтую шафу знішчылі ўшчэнт. Так, спачатку пойдзем у сэнсе. У сэнсе ён разбіў шафу і пры гэтым не разбіў дзверы? Як так атрымалася? Здаецца, гэткае адбылося ўпершыню. Так, прадаем тое, што не трэба. Набываем тое, што трэба. Трубка. Металлолом. Бяром. Досыць дзіўная ноч. Усё ж такі гэтыя халера-павукі, яны піпец якія моцныя, то бок супер лёгка просто знішчыў в акно. Здаецца, з 2 удараў. Моцныя жаўжыкі, моцныя. Прычым там залез яшчэ гэты самы пракляты. Ну, я нават не ведаю, як гэта слушна апісаць. Пракляты чалавек-павук, то бок ахінуты змрокам. Яны больш небяспечныя і яны больш трывалыя. Так, дошки. Набойчики до винтовки.
Пойдзем рамантаваць, нам трэба шафу рамантнадуць, пераправерыць, як там сябе адчуваюць вокны. Рамантуем. Крэсла сунем на месца. Ось так, шафу. Шафа была у нас трошки побитая, таму не дзіўна, што яе хутка разламалі. Сюдэма. Гэтую лямпу цягнем, каб падперці крэслы. Крэслы падперці, кажу. Вось гэтак. І ўсё. Вакно цэлае. Вакно цэлае, файна. Капкан не спрацаваўшы. Выдатна. Капкан спрацаваўшы. Выдатна. Тут яшчэ гучна штосьці было. Капкан спрацаваў. Не спрацаваў. То бок, сюды хтосьці прыйшоў, патрапіў у капкан і спужаўся. Гэта добра. Дзвер трошки пабітая, шафа цэлая. Окей. То бок, сюды трэба капкан і туды трэба капкан. Трэба яшчэ адзін зрабіць. Вітанкі, смярдзючык. Паказаць яму няма чаго, і распавесці ён нічога больш не можа новага. Дзверы зачынім на ўсялякі выпадак. Так, капкан. А, яшчэ адзін ліхтарык трэба прадаць. Рэпутацыя, ўсё павялічваецца і павялічваецца. Жосць. Цвікі нам ужо не трэба, цвікоў у нас да халеры. Тык-дык. Сюды ставим капканчик. І сюды ставим капканчик. Ідея ў тым, што гэта будзе несур'ёзнае ў гарад... А, вядома, несур'ёзнае. Таму што нельга сур'ёзна забараніць мне не жерці бабулік. Не, гэта можна. У нас сапраўды атрымліваецца ось файнае ваўчынае праходжанне. Мне падабаецца. Так, мы, здаецца, сюды яшчэ штосьці паклалі. Ох, не халеры сабе! Мы сюды паклалі. Я думаў там набыць паліва трошки, а у нас тут, глядзіце, які запас паліва. Капец. Нічога сабе, так бы мовіць. Мы пакладзем сюды паходня. Жосць. Так, сёння куды мы пойдзем? Можна пайсці сюды, можна пайсці да Вялікага возера. Хата паблізу сметніку таксама нас цікавіць. Таму што ось я трошки спойлерну сабе, што там будзе піпец як цікава, таму што тут у нас грыбны горад, а тут у нас таксама, можна сказаць, горад, але не грыбны, а слімачны. Там будзе кайфова.
І яно бліжэй. Таму, мабыць, пойдзем сапраўды сюды. Так. Што у нас по узбраенню? Узбраенне да халеры. Броня напалову разбітая, 5 адмычак. 3 пігулкі. Трэба дошкі выкласці, каб яны месца не займалі. Колькі у нас дошак? 70 дошак. Ні халеры сабе, мы падрыхтаваныя. Так, ось гэтак. 70 дошак, 140 цвікоў. Жорстка, жорстка. Трэба актыўней выкарыстоўваць, дарэчы, коктейлі Молотова. Давайте, мабыць, поставім яго на хуткі слот. І возьмем адзін з сабой. Таму што ў нас пляшак пустых 15 штук. І паліва да халеры. Калі сланы пра нейкі выбух распавядалі, ці сітуацыя вычарпаная, альбо гэта проста Петрык... Не, Петрык прыляцеў раней. А выбух адбыўся, як я разумею, вось толькі-толькі. Давайте зараз у журнале чакнем. Кампрэсар. Загублены сын. Выбух. Штосьці трапілася... Штосьці трапілася ў сметніку, то бок гэта сапраўды, гэта яны распавядалі пра тое, як прыляцеў Петрык. Гэта так, гэта так. Ну, сітуацыя вычарпаная, таму што Петрыка мы ўжо знайшлі і залуталі. Хаця Гэй воўк, але я б наведаў іх неяк, ці жывыя. Не, можна будзе. Калі мы будзем даследаваць вялікае возера, магчыма, мы паспрабуем заначаваць у сланоў. І гэта будзе, дарэчы, досыць бяспечна, таму што фішка ў тым, што драўляныя дзверы, якія ў нас, у нашым маёнтку, яны разбіваюцца. І да нас могуць зайсці ворагі. А ў маёнтку сланоў дзверы металёвыя. Металёвыя дзверы пашкодзіць нельга, і таму мы будзем 100% у бяспецы. Але штосьці можа здарыцца ўнутры маёнтка сланоў. То бок яны не выглядаюць як цалкам нармалёвыя жаўжыкі. Зноў ж такі, у іх ёсць нейкі брат, да якога яны ходзяць, які выглядае як нейкая хтанічная пачварына. Так, дарэчы, мы запісалі сабе вершык. Пачакайце. Стапе. 1, 2, 4, 1. Гэта можа быць код. Памятаеце, там дзверы былі зачыненыя на код. 1, 2, 4 і ці 1, ці 5. Гэта ж код, я толькі зараз зразумеў. Галоўнае пытанне з печшу. Ну так, кажу, што печ, яна нас абараняе на 99%. А ў іх там печы няма. Генератор ёсць, печы няма. Ну так, сёння будзем шпацыраваць зараз. Спачатку пойдзем да слімаковых жаўжыкаў, потым у бок возера. Дарэчы, у нас яшчэ каркас пісталета ляжыць, які нам не трэба. Давайте яго прадамо.
І застужка заўжды патрэбная, драбавік. Вось так поставим. Вось гэтак. Каркас пісталета нам 100% не трэба зусім. Што нам трэба, так гэта нам трэба яшчэ адні шчыпцы, каб яшчэ раз палепшыць варштат. Ёсць імавернасць, што апошні раз. Але не факт. Дажджу, дарэчы, няма, таму дарога да слімакоў будзе больш-менш спакойная, я спадзяюся. Амаль што 5000 рэпутацый, божухна. Давайте, хіба што паліва набудзем. Пакладзем яшчэ адну туды пра запас, нашу схованку, а адну, магчыма, ось з сабой возьмем, ці як, ці што. Я просто не ведаю, якая там будзе сітуацыя ў слімаку. Ну, калі што, павернемся. Так будзе прасцей. Запас бяды не чыніць, ведаеце? Столькі рэпутацыі трэба неяк вытрачаць. Давайте яшчэ набудзем і дошкі, і цвікі ўсе. Ведаеце, што набудзем гадзіннік. Навошта? На той выпадак, калі нас раптам заб'юць. І наш гадзіннік застаецца на нашым трупе, а ў нас будзе запасны. Вось тут у шафе ляжаць. Чаму не? Па сённяшнім стане ён танны, таму можна і набыць. Калісьці мы на яго збіралі і ледзь не плакалі, а цяпер ён ужо танны для нас. Відавочна з гісторыі з бабуляй, што інстытут рэпутацыі тут працуе даволі дзіўна. Ну так. З рэпутацыяй усё даволі дзіўна. Так, ну што, вырубаем генер. А, у генер трэба заліць паліва. Потым вырубаем генер і ідзем у слімачы бок. Бляха, я забыўся яго выключыць. Тудема, сюдема, тудема, сюдема. Всё. Нібыта ўсе дзённыя справы зрабілі. Всё, пабеглі. А то мы гэту гульню ніколі не пройдзем. Вось гэта гульня зробленая відавочна спецыяльна для мяне, у тым сэнсе, што тут асноўны прышпіл гэта эксплоринг, і эксплорынгу тут бездань. Просто халера бездані, мне гэта супер падабаецца. Так. Туманчык. Нябожчыкі, вітанкі, нябожчыкі. Я ж у вас з вас всю забраў. Запалка одна засталася. Отрута разлетая. Идем осторожно, идем. Наближаемся до сметнику. Так, тут мы были? Нет, тут нас не было. До речі. Ага. Я бачу балацяніка. А! Ні халери собі.
Вось гэта было раптоўна, вось гэта я зрэагаваў. Як боженька. Скотыняка смярдзючая, а? Вытраціў трошки больш набойчыкаў, чым варта было, тым не менш. Бяром. Скотыняка, які напужаў. Вось гэта цікавыя паводзіны варагоў. То бок ён не кінуўся наўпрост на нас. Не. Ён нырнуў пад ваду. Пад вадой пролез нам за спіну і ўжо пасля гэтага кінуўся. О, вось гэта няблага. Так, гэта што? Гэта нейкая хата? Яшчэ нейкая руіна, якую мы раней не знаходзілі. Сур'ё... А, гэта мы ўжо здесьці тут побач. Калі што, рыхтуемся бегчы. А дзе тут уваход? Нейкая дзіўная планіроўка. Бярэм дубальтоўку. Вось гэтая халера імправізаваная дубальтоўка, яна досыць файная, у тым сэнсе, што яна з іншага боку заблакавана. Металёвая дзвер? Металёвая. Нябожчык. Памёр з голаду. Аб чым я распавядаў? Я ўжо забыўся. З улікам таго, што тут паклалі газавыя бакі, хутчэй за ўсё можна дзесьці штосьці неяк разбіць. Але наколькі я ведаю, ворагі не могуць выбіць. О, анучка. Ворагі не могуць выбіць металёвыя дзверы. Ці можа іх выбіць выбух? Не ведаю. Давайте зробім вось гэтак. Пакладзем. І... Покладем. И стрельнем с пистолета. Окей. Тады стрельнем з коктейля Молотова. Спрацавала, не? Яно, вядома, гарыць. Але металёвая дзверы ўсё ж заблакаваная. Магчыма, трэба бы вось неяк вось адсюль пракінуць. Давайте, где у нас яшчэ коктейль Молотова? О, шафа. Сапраўды спрацавала. Дзвер была заблакаваная шафа, і шафа згарэла. Вось гэта няблага. Гасні ўжо. У шафе былі пляшкі і пігулкі.
цёмна. Скрынька. Ля, глядзіце, колькі тут усяго смачненькага. Дарэчы, трубчасты магазин, які я збіраўся набываць. І мы яго, бачыце, просто лутанулі. Але гэта не тое, насамрэч, што я шукаў. Я нагадаю, што мы ішлі сюды за слімакамі. Так, нейкія пячоры. Нейкая музыка непрыемная. О, дарэчы, бачыце? Хто ты такі, ты такі? Бачым, што ў іх розум агульны на ўсіх. Я тут увязнены. Ля, глядзіце, як прышпільна. Слімака-чалавекі. Грыбочки, дарэчы. Чую. Адрэж мяне. Прашу. Вы гэта бачылі? Зноўку жэрці, зараз паглядзім, вось такую скатыняку, шчыра кажучы, нават я не змагу жэрці. Вы паглядзіце на памер. Вы проста паглядзіце на памер. Панцыр трохі трэснутым прабіць. Слухайце, тут сама гульня падказвае, што трэба рубаць. Не чапай смаколікі. Матка боская, вы паглядзіце на гэтае штосьці. Далонь прыгледзецца. Выглядае як чалавечая рука, зраслася за балонкаю. У руцэ знаходзіцца ўрослы ключык. Ух, бляха. Які прыгажунчык нам сустрэўся, вы толькі паглядзіце. То ты. Мова слімака неймаверна павольная і нячоткая. Яго сківіца дужа важка рухаецца, выглядае так, нібы скора адпадзе. Тут глядзіце, гэта слімак, унутры якога чалавечы чэрап відавочны, таму што сківіца чалавечая, нос чалавечы, але вакол гэтага слімачынае мяса. Чаму ты парушыў мой прымусовы адпачынак? Бляха. Слухай, я хочу цябе зжэрці. Правае вока слімака паднялося і ён мяне пачуў, ці што? О, дзякуй за кліпчык. Трошкі скрымакоў, гэта супер добра. Твоё аблічча, што з там? Нават ён кажа, што мы выглядаем агідна. Магчыма, мы сапраўды ператвараемся на ваўка. Спіраль нагадвае. Слухай. Не абавязкова тут спіраль. У тым сэнсе, што гэта можа быць проста слімачы горад. Таму што фішка спіралі была ў тым, што спіралі былі паўсюль. А тут, просто слімак.
Просто ягоная ракавіна. Тут ёсць людзі-грыбы, чаму не быць людзям-слімакам? Я пералякаўся. Ты зусім не похожы, не падобны да чалавека. Табе варта чымсьці накрыцца. Шаноўны, а ты сам даўно ў люстэрка глядзеўся? Я ўсё разумею, але калі параўноўваць, нечакана я адчуў пад нагамі далікатнае трымценне. Тулава слімака парухалася карацей. Цішэй, чуеш гэты голас? Слімак уткнуўся галавою у дно свайго панцыра. Кліча мяне, чуеш? Яна кліча мяне. Слімак замоўк на пэўны час. У сярэдзіне панцыра слімака запанавала суцэльная ціша. Кліча мяне, а я тут увязнены, прывязаны. Тулава слімака нахілілася. Драўляная канструкцыя будынку заскрыпела пад яго велічэзным тулавам. Я ледзь утрымаў раўнавагу. Адрэж мяне! Прашу, я павінен адсюль выбрацца. Ого! Аж чалавек сусед прачнуўся. Калі адрэжаш мяне, я пайду адсюль. Павярнісь заўтра, і мяне ўжо тут не будзе. Ты зможаш жыць у маім будынку, табе спадабаецца. Патрэбна толькі, каб ты мяне адрэзаў. Слімак замоўк. Яго велічэзная галава павольна спадала на сцяну панцыра. На яго скуры выступілі велічэзныя бліскучыя краплі слізі. Ты павінен мяне зразумець. Павінен зразумець маё становішча. Я сам не ўпораюся. Ад ляжэння тут мяне аж ногі анямелі. Рук таксама не адчуваю. Вызнаю, што ляжанне на сонцы прыносіць мяне дзіўнае задавальненне, але мне патрэбна ісці адсюль. Зразумей, я павінен. Ляжанне на сонцы, рукі, ногі анямелі. То бок вы хочаце сказаць, што ён не разумее, што ён слімак, а думае, што ён чалавек. Окей. Мы можем показать ему фотоздымок. Таксама туды пойдзеш. Ну так. Усе туды ідуць. Гэта ж урэшце-рэшт дарога дадому. Так, калісьці тут была файная зэбая паляна. Цяпер тут усюды вада. А я згубіў гумакі. Магчыма, у цябе знойдуцца якісь гумакі? Гумакі гэта ў сэнсе гэтыя самыя гумавыя сапагі? Ты такі брыдкі, і мяне аж нудзіць. Ты ледзь падобны на чалавека. Халера, жартаўнік. Але відавочна ён не цяміць за рэчаіснасць. Зусім адарваны. Так, гэта было учора, альбо некалькі дзён таму. Магчыма, год? Я прачнуўся перад будынкам. Я падумаў, што гэта сон. Зрабіў крок і перавярнуўся і ўпаў прама на дах. Як гэта адбылося? Усё, ён сказаў, усё, што мог. А ці можна забраць? Забралі ключ ад сараю. Ад якога сараю? Ад вось гэтага, на якім ён ляжыць, ці што?
А тут ёсць уваход увогуле. Колоды. Не, дзякую. В окно заваленное барахлом, іншы способ, каб пролезть усярэдзіну. Ну, у нас есть ключ. Але я не ведаю, куды яго ўставіць. Потому что тут лiterально нема дзвярэй. Завалено, завалено, завалено. Сцяна, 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 сцяна. Слухайте, хутчэй за ўсё нам трэба будзе сюды павярнуцца, каб дадаследаваць гэтае пытанне, таму што ну цікава, цікава. Магчыма, тут ёсць яшчэ нейкі будынак. А, во, нейкі будынак. І там штосьці варушыцца, дарэчы. Арганічны кабель? А навошта яго было адчыняць, калі тут можна было прайсці? Далікатна пульсуюць неймаверна цвёрдыя і трывалыя. Бляха, трэба да хаты бегчы. Рыдлёўка, дарэчы. Магчыма, гэта можна рыдлёўкай будзе. Карацей, мы сюды яшчэ вернемся. Зараз трэба ісці да хаты. Але мы сюды дакладна яшчэ вернемся. Супер прышпільнае месца, мне падабаецца. Галоўнае не згубіцца. Таму што тут, бачце, нейкія пячоры з невідавочным уваходам. Вось той будыначак, які мы луталі, вось нябожчык. Вось тут мы праходзілі. Чую, як варушацца карані, тут мы забілі балацяніка. Гэта шо? Шо там у вадзе плавае? Палена? Гэта я, мабыць, збіраўся сабе пакласці ў кішэню і не здолеў. Так, тут мы былі. Так, я памятаю гэтае месца. Мы тут запітвалі генератары, змагаліся з непрыемнымі усялякімі жэўжыкамі. Так, тут мы таксама праходзілі міма. І зараз таксама пройдзем міма. Не ведаю, що там было. Я просто прабег. Не цікава, калі шчыра. Так, гэта мы ўжо дома? О, гэта мы ўжо дома. Трошки панічна, але прыбег да хаты. Так. У нас не толькі шмат набойчыкаў засталося ў пісталеце, але нічога страшнага ў гэтым няма. Просты драбавік возьмем замест дубальтоўкі. Халера. Тое, што на продаж, мы будзем выкладваць, мабыць, вось... А тут не шмат месца. Не хапае месца, просто не хапае месца. Добра, пакладзем гэта сюды. Яшчэ адзін вайсковы ліхтарык кладзем сюды. Бутэлькі. Доўгі ствол. Нас, дарэчы, хапае на дубальтоўку.
Пляшкі, пігулкі, трубчасты магазин. Дрын трэба будзе прадаць. Навошта ён мне? Мы трошки выкарысталі коктейляў Молотова. Трэба зрабіць яшчэ. Вось, 3-3. Цвікі. Запалки. Запалки до халеры каштуюць раптоўна. То бок цвікі у нас 1 рэпутацыі, запалки 3. Чо, дождж пайшоў? Бляха, дождж пайшоў. Так, генератор запраўлены. Все. Зараз будзе ноч. Вітанкі, вітанкі Рудзі, вітанкі Жэўжыкі. Вітанкі рэйдеры. Як там ваш сённяшні хорар? Я, дарэчы, гэтую руціну даўно чакаў. Там будзе цікава паглядзець запіс праходжання. Дзякую, дзякую. Вітанкі, вітанкі, вітаныч. Вельмі няблага, насамрэч. Ну так гульню рабілі доўгі час. Таму нават не дзіўна, што яе зрабілі якасна. Гэта не тое, што ёсць ось інды-хорары, якія робяцца за 5 хвілін у Unity, не аптымізаваныя. А гэтую гульню рабілі доўга, ёйны трэйлер быў ужо шмат гадоў таму. Таму ось яна даволі няблага, значыцца, атрымалася. Выдатна. Барыкадуемся. О! Ой, ну дота. Ну, хорары, якія галівудска насычаныя, ось гэткія да халеры актыўныя, мне не падабаюцца. Мне падабаюцца ось гэткія хорары, як, напрыклад, Darkwood. То бок павольна, атмасферна, кайфова. І руцін, як я разумею, яна гэтакая ж. Мне падабаюцца нудныя гульні. Я стары чалавек, мне вось гэтая мітусня перад вачыма не заходзіць. Дарэчы, набліжаецца ноч. У нас ідзе дождж. Гэта значыць, што варагоў мы будзем чуць горш. Гэта значыць, што, імаверна, нас гэтай ноччу заб'юць. Таму адразу рыхтуем сраку да прыгод. Хоррора я там пакуль не ўбачыў. Ну, то бок гульня развіваецца паступова. Гэта таксама добра. Зноў ж такі, у сэнсе развіцця падзей мне дужа падабаецца Alien Isolation. То бок там мы упершыню бачым непасрэдна чужога праз даволі значны адрэзак часу. То бок хоррор пачынаецца далёка не адразу. Гэтка таксама кайфова. Гэта дазваляе спачатку зразумець, як працуе сусвет, пазнаёміцца з ім і ўжо потым пачынаць баяцца. Таму што калі баішся, там ужо трошкі так мовіць, няма часу на той, каб якасна спужацца. Як яно лупашыць гэтае ноччу. Нешта надвор'е зусім сапсавалася. Кажуць, Darkwood зараз робяць у VR-версіі. Darkwood зараз робяць... Другую частку Darkwoodu аддалі на распрацоўку расіянцам. Таму, на жаль, другую частку Darkwoodu мы на гэтым канале праходзіць не будзем.
ці там VR-версія ці не, я не ведаю. Я толькі заўважыў, што это Icepeak Lodge. І такі, бляха-муха, навошта вы гэта зрабілі? Таму што першапачаткова распрацоўшчыкі палякі. Ах ты скатыняка. А! Шо гэта? О! Гэта было непрыемна. Мы ўпершыню дазволілі гэтыя самыя скалапендры нас атакаваць. І гэта было відавочна дарма. Таму што нейкая яна лютая падчас атакі. Яна нам акно разбіла, дарэчы. Ходзіш і праз гадзіну вылятае пачвара. Калі проста ходзіш, гэта звычайна хорарная брадзілка. Але калі ходзіш, як, напрыклад, у Alien Isolation, калі ты ходзіш і знаёмішся з сусветам, то гэта ўжо якасная гульня. Ідзі сюды, вырадак. Ух, скатыняка. А, дарэчы, нам разбілі броню, таму мы хуценька з'ямоў кавалак мяса, каб у нас была броня. Ну шо, вылазь яшчэ, поскудь смярдючая. Хутка раніца, яшчэ 2 гадзіны да раніцы. Трымаемся. Праз тое, што сёння да нас завіталі скалапендры, трэба рухацца, таму што яны, халера, вылазяць непасрэдна пад нагамі. Яшчэ цікава было б паглядзець, як яны менавіта атакуюць у гэткім выпадку, калі яны хапаюць цябе за ногі, але, шчыра кажучы, я не надта хачу гэта дазнацца. Паўгадзінкі засталося. Штосьці рухаецца, я чуў. Фух. 51 дзень. Так, там я бачу спрацаваў капканчык. Там, хутчэй за ўсё, памерла першая скалапендра. Прыбіраем барыкаду. Ідзем глядзець, што ў нас за ноч спрацавала. Гэты капкан спрацаваў. Забіраем. Тут усё на месцы. Выдатна. Ну, то бок яны не прыходзяць дзесьці звонку. Яны адразу нам пад нагамі прарываюць тоннель і заходзяць. І хапаюць за сраку. Генератор выключаем. Нам трэба, дарэчы, в акно адрамантаваць, таму што нам яго выбілі. Вітанкі, жэўжыкі, як вашыя справы? Мы вам запалкі аддамо. Шосьці яшчэ, я думаў, вам аддаць. Набойчыкі набываем. Паліва нам не трэба. Бутэлькі нам не трэба. Металалом трэба, таму што нам трэба паставіць новыя капканы. Так. Што яшчэ на продаж? Дэталі вагнепальнай зброі нам спатрэбяцца. Драбавік на 8 набояў, неабходна 3 дэталі вагнепальнай зброі. А, так можна набыць. Набыць на будучыню. Я нешта не паглядзеў, што нам трэба аж
аж столькі. Опть, опть, опть. Так, металлоломчик. Капкан робім. Перакладаем гэта сюды. Доўгі ствол нам не трэба. Вось гэта сюды. А, яшчэ ліхтарык прадаць вайсковы. Гэтыя набойчыкі. Гэтыя набойчыкі. Гэта прадамо. Ух-ух-ух. Яшчэ гэта трэба кудысьці пакласці. Што нам 100% не спатрэбіцца? Дарэчы, паліва трэба заліць у генератар. І гэткім чынам у нас вызваліцца месца. Вось гэтак зробім, вось гэтак зробім. Шаноўныя, забірайце гэта, гэта і вось так. Не-не-не, капкан не аддам. Хух! Дарэчы, давайте паглядзім на запісы, якія мы рабілі падчас даследавання слімакоў. Слімак. Я знайшоў халупу, прыдаўленую велічэзным слімаком. Выявілася, што гэты раўлік можа размаўляць. Ён папрасіў мяне, каб я яго адрэзаў. Ёсць імавернасць, што мы яго сёння заб'ем. Ключы. Вось у нас ёсць ключ ад сараю. Дзесьці тамака трэба знайсці сарай, каб яго адрэзаць. І там у нас была рыдлёвачка. Гэтую рыдлёвачку трэба будзе падабраць і дзесьці выкарыстаць, відаць. Капкан ставім. Выдатна. Яшчэ нам, магчыма, трэба будзе зазірнуць да павукоў, таму што нам разбілі браню. У нас ж няма. Хіціну, здаецца, не засталося. Ужо адчуваю на гэтых балотах сябе як дома. Ведаеш, што рабіць, да каго ісці, па што, каб скрафціць тое-сёе. Супер прыемна, супер утульна. Так, зараз пойдзем зноў вось сюды. Пісталет на месца. Набойчык адзін трэба будзе ўзяць зараз, таму што мы зараз пісталет перазарадзім. І вось няхай у нас тут будзе 2 абоймы пра запас. Дубальтоўка, пігулкі, лямпа, рыдлёўка. Насамрэч нібыта ось падрыхтаваныя да паходу. Все выключана, можна сабе ісці. Все, вяртаемся да слімакоў. Слімакі нас не атакуюць, але ёсць імавернасць, што калі мы будзем забіваць ягонае асноўнае тулава, вось гэтае велічэзнае, то тыя вось невялічкія слімакі, якія там уздоўж дарогі ляжаць, яны ператворацца на штосьці трошкі больш агрэсіўнае. Дакладна гэта ведаць мы не можам. Бляха, ледзь не накрочыў на грыбы зноўку.
Вітанкі балацянік. Яго мы забілі учора. Вітанкі карані. Усё яшчэ варушацца. Грыбочки. Грыбочки. Грыбочки мы ўжо не збіраем, таму што нагадаю, што мы прамацаваліся максімальна ў гэтай гульні. Прамацованыя ў столю. Яшчэ неяк палепшыць нашае гэтае ўсё мы ўжо не можам. Адпаведна, збіраць грыбочки варта толькі каб пахіліцца. Але хіліцца нам зараз не трэба. Так, вось тут у нас слімакі. Вітанкі слімакі. Як вашыя справы? Прадаць? Дык яны не той, каб шмат каштуюць, плюс яны псуюцца, то бок іх трэба збіраць непасрэдна перад тым, як завітаць, непасрэдна перад тым, як прыйдзе гандляр. Яны за ноч паспеюць сапсавацца. Таму іх нават прадаць даволі цяжка. Глядзіце, які прыгажунчык, які велічэзны слімачок. Дзень добры, шаноўны, як твае справы? Нічога новага ён нам сказаць не хоча. Але ты нас чакай, мы калі што да цябе вернемся. Што гэта за гук быў? Давайте далей абследаваць мясцовасць. Мы у яго ўзялі нейкі ключ. Гэты ключ відавочна трэба дзесьці выкарыстаць. Давайте шукаць дзе. Грыбочки. Дзвер, якую мы адчынілі. Невядома. А, во, шафа. Нататка. Ха. Сур'ёзна? А, гэта мапа сметніка. Ну, вядома, цыдулка. Тут цыдулак, мабыць, яшчэ больш, чым у гэтай вашай руціне. Таму што постапакаліпсіс. Увесь сметнік мы ўжо разрылі, таму гэтая цыдулка нам аніяк не дапаможа. Адсюль мы ўжо ўсё ўзялі. Але, дзякую, прыемна, што яна ёсць. Яшчэ ражок. Файна. Трошкі і застужкі таксама добра. А навошта мы адчынялі тую дзвер, калі тут прайсці можна наўпрост? Незразумела. Арганічны кабель. Слухайце, а магчыма трэба рубануць гэты арганічны кабель? Таму што гэты арганічны кабель відавочна вядзе да слімака. Давайте паспрабуем рубануць. Не рубаецца. А можа ён кудысьці вядзе? Вось ён вядзе. Сюды вядзе. А што тут? Не бачна ні халеры. Ён кудысьці там далей вядзе. Але туды нельга прайсці. Далікатна пульсуюць, неімаверна цвёртыя і трывалыя. Вітанкі. Добрага часу сутак. Ну так. У нас тут у каго раніца, у каго вечар. Раскідала трошки. Не, ён нікуды не вядзе.
Але для чагосьці у нас ёсць рыдлёўка. Давайте пошукаем, можа здесь... А можа рыдлёўкай подкапаць? Ці не? Халер яго ведае. Звычайна, там, дзе можна выкарыстаць рыдлёўку, гэта актыўнае месца, на якое можна націснуць. Ух, якія прыгажунчыкі. А тут нідзе, бачыце, націснуць нельга. Пакуль што мы гэты ключ выкарысталі толькі, каб адчыніць вось гэтую дзвер, якая халера нікуды не вядзе. Дзіўна, дзіўна. А што, калі мы гэты... Ліхтарык здох. А што, калі мы гэты... кабель подпалим, потому что у нас ось есть с собою коктейли Молотова. Дык мы со Слімаком поразмаўлялі. Ён просіць яго адрэзаць. Гэта ягоныя ўспаміны. І ён успамінае, што ў яго былі гумакі. З далоні мы забралі ключ. Можа тут яшчэ што... О! Пуза. Пад абалонкаю... Дах пад абалонкаю цалкам знішчаны, панцыр Слімака моцна пашкоджаны ў гэтым месцы. Магчыма, мне атрымалася пралезці ў сярэдзіны хаты праз пуза. Яно здаецца даволі далікатным. То бок гульня нам кажа, што трэба ўсё ж таки забіваць Слімака. Вітанкі, Ралев. Вітаначкі. Гульня нам падказвае, што Слімака трэба таго. Ну, слухайце, перад такімі справамі я б хацеў усё ж таки захавацца. Але, здаецца, гэта адзіны варыянт. Окей, дастаем сякеру. Ну, все, Слімак подох. Хата Слімака. Так, пачакайце, у нас не той, каб шмат часу засталося. Так, адсюль мы ўвайшлі. Нататка. Калі нас затапіла, было няма чаго есць. Я назбіраў трошкі слімакоў і жаб. Лепш, чым нічога. У мяне яшчэ скончыліся крыжаванкі, якія я знайшоў мінулага року у старой шафе на сметніку. Засталося толькі весці свой журнал і слухаць гэтае радыё. Праз 2 дні я зноўку выберуся на сметнік, магчыма, знайду магнітафон.
альбо штосьці падобнае, што дазволіць мне запісаць гэты дзіўны сігнал. Я адчуваю, што за ім хаваецца нейкі сэнс. Я галодны, жару траву і тое, што знайду ў вадзе. Сёння я зноўку бачыў сярод дрэў нейкія дзіўныя сілуэты. Гэта не мясцовыя жыхары, яны не хаваюцца. Яны былі неяк дзіўна апранутыя, але я быў занадта далёка, каб іх лепш разгледзець. Кром таго, я ж адзін, а іх было штонайменш трое. Зноўку трое. Гэта вось нашыя гандляры, якія кожнага ранку прыходзяць да нас. І яны таксама прыходзяць да ўсіх мясцовых жыхароў, але, відаць, толькі мы здагадаліся з імі пагандляваць. Што дзіўна. Бла-бла-бла, старыя руіны не пакінутыя. Я знайшоў пустую касету і зламаны магнітафон. Магчыма, атрымаецца штосьці з гэтым зрабіць. Я знайшоў і нейкія іншыя карысныя рэчы, але захаваў іх на потым. Няма сіл насіць усё гэта на спіне. Ці можа мясцовая радыёвежа перадаваць гэты дзіўны сігнал? Яна ўжо некалькі гадоў як ляжыць перакінутай. Лес адрэзаў ад ёй дарогу. Але аніводзін іншы сігнал не прыходзіць звонку. Гэта мусіць быць тая вежа. Трэба адпачыць ад гэтага радыё. Я ўжо паўсюль чую гэты голас. Ён неяк дзіўна гучыць, неяк дзіўна знаёмы. Я не магу выкінуць яго з галавы. Шафа. Неблагі лут. Мапа. Радыёвежа. А вось і радыё, дарэчы. На падлозе іржавая радыёапаратура, стары магнітафон, пашкоджаныя касеты. Усё пакрытае сліззю. Мёртвае цела. То бок вось гэты слімак. А чаму ён тут? Дарэчы, у гэтай хаце час не ідзе, таму можна не спяшацца. Давайте спакойна ўсё агледзім. Мёртвае высушанае тулава, пакрытае дробнымі карэннямі. Цікава. Гэта шо, бляха, такое? Тут. Гэта шо такое было? І там хтосьці тупае, ці што? Ці мне падалося? Неяк занадта ціха адразу стала. Пайшоў дождж. Бляха, як сыкатна-то. Слімакі на нас, здаецца, не кідаюцца. Гэта добра, але ўсё адно сыкатна. І яны маўчаць. Так, давайте рушыць да хаты, таму што
Страшно. Ну вось, Ралиф, мы фактычна слімака толькі што з'елі. А што тут адбылося? Мёртвы чалавек грыб. А, мы тут прыходзілі з гэтага боку. Прыходзілі, глядзелі, што сюды трэба пралезці, але трэба паходня. У нас ёсць паходня? Не, няма паходні. То бок тую скрыньку мы ўсё яшчэ не возьмем. Шкада. Давайте рухацца да хаты. Ні халеры не бачна і дужа страшна. Мы забілі нейкую хтанічнасць. Опа-на. Бліскучы каменчык. І праз гэта нам даволі няўтульна. Ну, мне, прынамсі, не ведаю, як вам. Мне казалі, што ўвогуле глядзець збоку на гэтую гульню смешна і весела. Мне страшна. Гульня супер атмасферная, супер хоррорная, у тым сэнсе, што страшна. Натуральна, яшчэ бліскучы каменчык. Тут яшчэ кіраванне гэткае нязручнае і зрок зроблены прамянямі, то бок ты не бачыш, што ў цябе за спіной. Як вынік, піпец як страшна. Асцярожна, атрутныя грыбы. Мы ўжо побач з домам дзесьці. Во-во-во. Бачу капканы наши. Все. У дома. Можно прибирать лямпу. Спокойно ісці. Насамрэч на гэтую тэрыторыю яны таксама могуць лёгка зайсці, але часцей за ўсё не заходзіць. А адпас, так, калі спрацоўвае капкан, яно сапраўды так срак сціскваецца, што капец. Кожнага разу, як яно спрацоўвае, ледзь сэрца не стае. Халера, яно не стакаецца, сур'ёзна. Бляха. Магазины да вінтоўкі штурмавой не стакаюцца. То бок яны будуць займаць да халеры месца. Непрыемненька, непрыемненька. І застужка стакаецца па 3, то бок таксама не дужа добра. Так. Мабыць, трэба дошак прадаць, таму што дошак у нас, глядзіце, 70 штук. Ці, мабыць, не прадаць нават, а перакласці куды-небудзь вось бліжэй сюды. О, дождь скончыўся, выдатна. Кудысьці сюды, каб было зручней карыстацца. Вось сюды пакладзем дошкі. У гэтай шафе у нас ёсць цвікі. Яшчэ трошкі дошак. І гэткім чынам яно будзе окей. Капкан стаіць, капкан стаіць. Тут капканы стаяць. Капкан, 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 капкан. Выдатна. Яшчэ ось тут у нас скрыня зноў ж такі.
Давайте ў гэтую прыгожую скрыню складзем все, што звязана з Assault Rifle. Вось гэтае перакладзем, каб яно было там. Галоўнае потым не забыцца, што яно тут ёсць. Гэта наша найлепшая зброя, няхай яна будзе трошкі бліжэй да нас. Так. Набойчыкаў да вінтоўкі паляўнічай у нас ужо 19. Набойчыкаў да пісталета 7 набойнікаў. Больш чым дастаткова, каб адбіцца насамрэч ад каго заўгодна. І пігулак да халеры. Па рэсурсам у нас усё даволі няблага. Адзінае, што не ўсіх рэсурсаў хапае. Як вавёрх з арэхамі ўсё дуплы лутам панабіваў. Ну, і мне нават не сорамна, таму што гэта survival horror. Каб выжываць, трэба лутаць. Трэба збіраць усё гэтае, усё, што дрэнна ляжыць. О, і вось на мапе мы адзначылі радыёвежу. Што вось гэта за адзнака? Карацей, фактычна у нас засталося не толькі шмат лакацый, якія мы яшчэ не разведалі. У нас ёсць лесапілка, але там хутчэй за ўсё толькі драўніна. У нас ёсць грыбны горад, але каб туды залезці, трэба неяк абараніцца ад атрутных грыбоў, то бок нарабіць антыдоту, мабыць. У нас ёсць вялікае возера, але яно сапраўды вялікае, то бок лакацыя здаравенная. І ёсць радыёвежа. І зноў ж такі ўсё яшчэ ёсць вёска, якую мы толькі трошкі палуталі. Там яшчэ да халеры месца насамрэч. Гульня працягвае не скончвацца. Гульня ўсё працягваецца і працягваецца. Я думаў, што гэтае балота яно будзе невялічкім, а яно выявілася велічэзным, мабыць, нават буйней за папярэднія 3 лакацыі. Вось гэтыя. Сухая паляна, сухі лес і стары лес. Все, добра, давайте запускацца. Пачынаем барыкадавацца. А чаму святло нейкае дзіўнае? Вакол мяне. Мне здаецца, ці вакол мяне больш святла, чым звычайна. Чаму? У нас вакно разбітае. Хуценька бярэм цвікі і дошкі. Рамантуем, барыкадуем. Ці ёсць імавернасць таго, што праз тое, што мы забілі слімака, мы цяпер самі ззяем, абмазанай ягонай слізю якой-небудзь. Я насамрэч не здзіўлюся, таму што, глядзіце, мы ззяем прыблізна як лямпы настольныя, напольныя, нападложныя. Уначы я, вядома, швэндацца не буду, каб гэтае праверыць. Магчыма, мне проста штосьці ў вока трапіла. Так, ноч. Зараз будзе страшна. Рыхтуемся. Я ж узяў набойчыкі да дробавіка. Так, набойчыкі да дробавіка ёсць. Адразу пачалося. Адразу і гукі страшныя, і хтосьці крочыць вакол хаты.
Земля трясется. Так, одразу берем дробаш. Хтось тупає по хаті. А! Ліхтарик, ліхтарик. А! А! Я забыўся про гэта говно. Рыт-рыт. Ай-яй-яй-яй, птушаняты сраные. Отбиваемся. Я яшчэ не памёр. Нейкім чынам я яшчэ не памёр. Хутенько трэба пахіліцца. Бляха, зноўку. Ай, капец. Зачиняем двери. Зачиняй двери. Капец. До нас пришли две ведьмарки. Две холера ведьмарки до нас пришли и нас сжерли ушаняты. Шафу аж сюда выпхнули. Напружено, що піпець. Мне штось зусім не сподобалося. Ось наш труп. Берем усё, що згубили. Две рыдлёўкі. Дарэчы, а якая з рыдлёвак нашая? Таму што там ёсць палепшаная рыдлёўка, а ёсць звычайная рыдлёўка. Я просто не чакаў, што прыйдуць аж гэтыя жэўжыкі. Я не забыў пахіліцца, я просто... Яно ў нас на хуткім слаце, але... Каб выкарыстаць гэта, трэба націснуць правую кнопку мышы. Але тут вакол мяне была мэбля, і калі я націскаў правую кнопку мышы, замест таго, каб хіліцца, я хапаўся за крэслы. І ў выніку і не пахіліўся. То бок з гэтым трэба штосьці іншае прыдумаць, уже яно гэтак не працуе. Яшчэ адна птушка прыляцела. Гэтая ноч у мяне зжэрлі птушкі. І гэта былі не пінгвіны, але ўсё адно непрыемна. Жарэм шосі зялёнае. Замест пігулак. Вітанкі, табе, дарганы. Всем вітанкі ад Ніндзі. Так. Мы дарма вытрацілі не той, каб да халеры, але ўсё ж такі пэўную колькасць набойчыкаў. Шкада, шкада. Піпец, як непрыемна было. Так, трэба чэкнуць, якая з рыдлёвак нармалёвая. Паляпшэнне ў 0 з 3. 0 з 3, пачакайце.
Я што, прадаў сваю рыдлёўку, якую я паляпшаў? Ай. Алера, у нас была палепшаная амаль што ў столю рыдлёвачка, якая працавала амаль што як сякера. А ў выніку згубленая. Так. Луль. Вось табе і луль. Так, кладзем гэтае сюды. Ці трэба нам... Ці трэба нам гэтае самае? І застужка дадаткова. Няхай будзе. Цвікі... цвікі один комплект трэба з сабой узяць. Дошкі. Набойчыкі гэтыя, набойчыкі гэткія. Працягваем збіраць. Здарыўся акт адваротнага шапагалізму. Ну так, не, у шафе яно не ляжыць, таму што у нас рыдлёўка была заўсёды з сабою, таму што тут рыдлёўка рэгулярна патрэбная, то бок ідзеш па лесу і бачыш хтосьці закапаны і можна адкапаць і палутаць. Таму рыдлёўка заўжды з сабою. Не, ну слухайце, так на мне ж лямпа. Вось чаму я ззяю. Вымыкаем генератор. Трэба заліць трошки паліва, і трошки паліва, мабыць, трэба набыць. У нас там ёсць 4 каністры, але няхай з'есці, каго я з'еў. Я пігулку з'еў, навошта я пігулку з'еў? Капец, дзякуй за кліпчык. Першы кліпчык за сёння быў скрымер, другі кліпчык будзе сорам. Сорам і ганьба. Так, пігулку сюди. Шановні, дайте мне каністру, я вам анучку, пігулку. Гэтае патрэбна, гэтае патрэбна. Ось, хопіць. Лямпу напалову спалілі, але гэта нічога. Каністра. Шафу запхнуць на месца. Ну, слухайце, гэта было не прышпільна. Насамрэч, з гэтымі птушкамі сустрэўся да гэтага толькі адзін раз. І нас тады яны таксама забілі. Таму я нават не прыдумаў сабе нейкую стратэгію, як ад гэтага абараняцца. Птушкі б'юць не моцна, але іх шмат. Іх проста да халеры. Таму яны нас і загрызлі. Шафу адсунем. Я ў выніку нават заціснуўся зручна вось туды ў куточак.
і парубаў амаль што ўсіх птушак ад першае скатынякі, але прыйшла другая скатыняка. І ўсё адразу згубілася. Капкан спрацаваў, капкан спрацаваў. Тут капканы ўсе на месцы. Значыцца, трэба зрабіць 2 новых капканы. Окей. Раз. 2. Дякую, дякую. Ruslin Ivanov 777 Propanuya, Popivadzitsi, Kvazu, Kakavi. Дарэчы, лагічна, я ў гэтую ноч панічна пакрычаў, таму трэба вадзіцы папіць. Я нават не ведаю, якую стратэгію лепш. Мабыць, вось непасрэдна супраць гэтых жэўжыкаў нам трэба выкарыстоўваць коктейль Молотова. Ведаеце, накшталт. Асноўнае тулава мы забіваем з дробавіка, а птушанят спальваем коктейлем Молотова. Магчыма, спрацуе, магчыма, спрацуе. Дарэчы, мы назбіралі на яшчэ одну дубальтоўку. Цяпер у нас 2 аднаразовыя дубальтоўкі. Яны моцна адрозніваюцца ад драбавікоў, таму што яны нацэльваюцца нашмат хутчэй. То бок, хоба, і адразу можна страляць, і піпец як дакладна. Што насамрэч дзіўна, у тым сэнсе, што драбавікі яны не надта дакладныя. Так, куды мы пойдзем сёння? Мы... Могілкі за картай, дарэчы. Гэтыя могілкі, яны за картай ёсць, але яны аніяк не падпісаныя. Такое адчуванне, быццам гэта нейкі нешта дзіўнае, нейкі багулінка. Так. Магчыма, мы сёння пакрочым да возера, таму што на возера хочацца паглядзець. Мы да яго трошкі дайшлі, але толькі зусім трошкі. Мы пойдзем не спяшаючыся, каб упэўніцца, што на вось гэтым шляху мы заб'ем усіх варагоў. Каб потым, калі мы будзем, напрыклад, у паніцы бегчы з вялікага возера да хаты, гэтыя варагі нам не патрапіліся. Так. Захаваемся яшчэ. І пойдзем. Памацалі печку, пайшлі. Всё. Пайшлі купацца. Хе-хе-хе. Ліхтарик возьми. Так у нас есть и ліхтарик, и лямпа, и коктейлі Молотова. У мяне заўжды з сабою да халеры крыніц святла просто на ўсялякі выпадак, таму што мясцовасць тут даволі небяспечная. Так, вось тут мы былі? Здаецца, былі. Тут дзікун мусіць быць забіты. Во, тут мы былі сапраўды.
Так, тут лес. Тут у нас отрутные грибы. Осторожно идем. Все ж таки у паніцы тут лепш не бегчы, таму што грыбоў да халеры. Так, а тут мы былі? Былі. Дамоў. Дарэчы, я ўсё хацеў паспрабаваць. Вось ёсць у нас атрутныя грыбы. Ці можна іх... Так, ты толькі там не падымайся, калі ласачка. Ці можна іх каменьчыкам стрэгерыць? Таму што ўвесь гэты час мы каменьчыкі ігнаравалі проста таму, што яны нам здаваліся не надта карыснымі. Гэта што за месца? Руіна. А, ну тут мы былі, здаецца. Так, тут мы былі. Тут былі вядзьмаркі. Вітанкі, вітанкі. Давайте наберем трошки каменчиков и поспробуем. Вось у нас отрутные грибочки. А! Отрутные грибочки поднялись. Яшчэ поднялись. Ах, это скалопендра. Капец. Вось гэта было трошки нечакана. Выбачаюся за крыкі. Грибочки. Конкретно гэтыя грибочки мы жерці не можем. У нас ёсць перх, які дазваляе жерці грибочки, але вось гэты грибочак жерці нельга. Таму што ён скатыняка выбуховы. Я толькі сабраўся па яму каменьчык кінуць, ён падняўся і пабег на нас. Ледзь сэрца не стала. Лютата. Так. Ты? Гэта не падымецца. Гэта у нас просто метка. Так, каменьчык. О, глядзіце, каменьчыкі ўсё ж таки працуюць. То бок яны не бессэнсоўныя. Выдатна. Там я бачу кавалачак кагосьці. Ці ён падымецца? Здаецца, не падымаецца. Тут мы ўжо праходзілі. Тут даволі бяспечна. А пастку, здаецца, мы гэтую забіралі, а яе паставіў хтосьці нанава. Гэта цікава і непрыемна. Яшчэ грыб! Бяжым. Ну вось як гэткага зжэрці. Калі ён да цябе бяжыць, гыкае і выбухае. Гэткага не зжарэш, не. Каменьчик. Хутенько шерці. Ну так. Справядліва. Так бы мовіць, не паспрачаешься. Так, дзе мы? Вось мы ўжо на возеры, нібыта. Але штосьці я пакуль возера не бачу. Яно вышэй ці ніжэй. Незразумела. Незразумела і, дарэчы, цёмна і страшна.
Тут не пройсці ці пройсці? Пройсці. А, вось там мы былі. Толькі што. Ось я б таксама, мабыць, марнаваў, але я адразу ад першага ж, з якім пазнаёміўся, адразу мы ад яго пачалі ўцікаць. І ён ось раптам выбухнуў, і мы зразумелі, што марнаваць на яго набойчыкі не варта. Мне проста сцыкатна, я у першую чаргу ўцякаю, і толькі потым, магчыма... Халера, хто там рыкае? Дарэчы, а чаму у мяне так хп няшмат? Давайте з'ему колодку. Нагадаю, што ў нас ёсць перк, які дазваляе есці драўніну і гэткім чынам хіліцца. Там хтосьці ходзіць. Гэтага кагосьці трэба пачысціць, каб было бяспечней тут соўкацца. А шо гэта? А шо там такое зяе? О, каменчык, дарэчы. Скрынька. В сэнсе няма адмычак, ёсць адмычкі. В сэнсе? Я не паклаў у кішэню адмычкі? Я пакінуў свае адмычкі ў нейкай скрынцы, памяняўшы іх на каменьчыкі. Ай-яй-яй, які капец. Вось гэта крыўдна. Так, балацянік. Балацянік швэндаецца. Ось гэта непрыемна. Мінус балацянік. Выдатна. Выкидаем пустую дабальтовку. Продаў? Не, згубіў. Фактычна згубіў. Зараз. Мы вось зараз максімальна напружваем вочы. У нас такая гімнастыка вачэй, што аж не магу. Зараз грызянем. Оба! Хлопца лутанем. Штосьці за сёння мы так і не дайшлі да возера. Соўкаемся вакол. Тут мы, здаецца, ўжо былі. Былі ж? Так, мы тут былі. А, не, яшчэ не былі, але вось цяпер ужо дакладна былі. Пайшлі трошкі не ў той бок. Капец, колькі дрэва набралі. О, капканчык. Бляха. Як я так прадзяўбаўся. Добра, што ў нас ёсць некаторы запас. Запас дроту, каб накруціць новых адмычак. Інакш было б супер крыўдна. Яно і без таго крыўдна, але было б супер крыўдна. Ідзі ў сраку, чалавек-павук. Бяжым! Бяжым! Run for your life! Мы сюды вяртацца не будзем, адпаведна,
змагацца з гэтымі усіма нам не трэба. Бляха. Да не. А чаму я не магу? Окей, тады просто ретрит. Отпугнули. Бежимо далей. Капец, як незручна мы потрапілі. І балацянік нас усё яшчэ пераследуе. Скотыняка смердючая. Нейкім чынам мы выкарысталі і гэтую дубальтоўку ўсю. Я, здаецца, толькі аднаго разу стрэліў. Нейкі сёння дзень такі сабе, я вам скажу. Не надта паспяховы. Хамелеона так і не праверыў. Праверыў? Вось першая ночы. Тады ён даволі няблага сабе паказаў, але калі мы ўжо бяжым, там ужо хамелеон аніяк не спрацуе, таму што вораг у нас ужо заўважыў і ўжо здараецца бяда. Так, дзе мы? Вось мы побач з хатай дзесьці. Максімальна непрадуктыўны дзень. Але што паробіш? Гэткія бываюць. Так, выкідаем адпрацованую дубальтоўку. Асцярожна. Не трапляем у свае капканчыкі. Фух. Мне не спадабалася сёння. Трошкі пашвэндаліся вакол вялікага возера, усё яшчэ не дазналіся, што гэта за возера такое ёсць. Затое набралі да халеры дрэва. Вау. Трэба яго ці скласці кудысьці, ці прадаць. А я нават не ведаю, куды яго можна скласці. Сюды не падлезці, таму што я капканы ўжо паставіў. Вон там шафа яшчэ ёсць. Вось сюды пакладзем. А гэта з жарэм. А гэты кавалак мяса пакінем на ноч. Ноччу з жарэм. Можна пасмажыць драўлянікаў. Факт. У гэтай гульні гэта сапраўды працуе так. Можна пасмажыць драўлянікаў. Халера. Хіціну няма. Хіцін трэба, каб рабіць сабе браню, каб здароўе не гэта хутка гублялася. Цвікі, дошкі, капканчык, бліскучы каменьчык, камяні. Магчыма, калі пойдзем зноўку гэтым жа маршрутам у пошуках вялікага возера, мы знойдзем, дзе мы там пакінулі адмычкі. Але пакуль што па стане на зараз яны ў нас згублены, таму трэба накрафціць новых. Дзве ёсць. Ну, лепш, чым нічога.
Хутка ноч. Будзе весела. Адразу поставім сабе на хуткі слот. Атрымліваецца коктейлі Молотова. Хутчэй за ўсё гэтая ноччу прыйдзе не вадзьмярка з птушанятамі, а хтосьці іншы, але, магчыма, яны зноўку павернуцца. Быць у чымсьці упэўненым нельга, літаральна немагчыма. Ну что, запускаемся? Запускаемся и баррикадуемся. Гэтая ночью я нават гэтыя дзверы забаррикадую. Возьмем дошек. І вось гэтыя дзверы. Вось гэтак бахнем. 3 дашкі і 7 цвікоў. Зусім не шмат, то бок не шкада. Тут у нас довольно неблагие запасы. Трэба батарэечку яшчэ ўзяць, то мы трошки вытрацілі, але запас не аднавілі. Хутчэй за ўсё тут увогуле ў гульні няма гэткіх лакацый, на якіх можна было б адразу 5 батарэек высадзіць. Але запас бяды не чыніць. Давайте, дарэчы, возьмем фальшвеер, поставим у хуткі слот, каб было спакайней. Таму што мінулая ноччу, нагадаю, нас у рэшце рэшт загрызлі не птушкі. Нас загрызлі цені. Гэта тая халера, якая з'яўляецца, калі мы трапляем у поўную цемру без аніякай крыніцы святла. Я спадзяваюся, што вось гэты стол для варштата, які трошки ззяе, што ён будзе крыніца святла, але не атрымалася. Яго не хапіла, каб нас абараніць. Пачынаецца. Гэта дзе? Гэта сабакі. О, у капкан хтосьці патрапіў. Капец, яны лютыя. Не одна, хуже за ўсё адразу 2. Яшчэ ў капкан хтосьці ўлез. А гэта ўжо не сабака. Да що там робиться? Такие уже гуки жудасные. А, яшчэ ў гэтыя дзверы хтосьці лупашыць. Хутка ремонт. Хутка баррикада.
Каб не ўлез хто. Каб скалапендра не вылезла. Гэта факт, таму што скалапендра вылазіць адразу пад нагамі. О, там хтосьці... О! Што гэта было? Гэта чалавек-павук. Бляха. Рубай. А, гэта дзікун. Пня табе ў сраку, дзікун. Дзякую за гарэлку. Яшчэ сабака. Звонку. Ад вакна. Капец, яны нам паразбівалі тутака, глядзіце. Усё пабітае. Зараз рамонту будзе на да халеры грошай. Хух. І гэтую шафу таксама разбілі, да божухна. Непрыемна. Але мы выжылі, і гэта ўжо добра, насамрэч. Дзе набойчыкі? Вось набойчыкі. Пляшкі. Пляшкі прадаваць будзем, ужо няма куды іх пхаць. Капкан ёсць адзін. Яшчэ набудзем металалому. Пляшка, пляшка. Каменчык, мяса. Дрын. І набываем набойчык, набойчык, набойчык. Трубка, вядома, дрот, каб круціць новыя адмычкі. І трэба перазарадзіцца. Дарэчы, пісталет у нас цалкам разраджаны. Выдатна. Так. Дрот. Адмычка. Кладзем. Няхай будзе ў інвентары. Гэтае сюды. Гэтае сюды. Гэтае сюды. Ужо 2 поўных стака набойчыкаў да вінтоўкі паляўнічага. Гэта добра. Зараз будзем пакрасе выкарыстоўваць тыя запасы дошак, якія паназбіралі. Магчыма, нават калодкі не будзем прадаваць. Так. Рамантуем шафу. Ёсць шафа. Рамантуем шафу. Ёсць шафа. Тудака у нас таксама шафа разбітая. І капканы спрацавалі. 1, 2, 3. Усе капканы спрацавалі. Ні халеры сабе. Усё паспрацоўвала. Жосць. Што
Что у нас по дошкам? Трошки засталося. Шафу трэба рамантануць, таму бярэм яшчэ дошак. Магчыма, нават трэба будзе набыць зараз цвікоў. Таму што вось, здаецца, прыйшлі ўсяго толькі некалькі сабакаў і дзікун. І ў выніку разбітае ўсё на базе, усе дзверы выбітыя, усе капканы спрацавалі, усё трэба нанова паўсталёўваць. Ось гэтае вакно амаль што разбітае. Трэба яго нанова зарабіць. Дошкі з піларамы? Так, з піларамы цягаю. Літаральна, тут ёсць вось лесапільня. Але агулам тут ж лес, які і тут шмат такіх дзялянак, дзе проста вось ляжаць цвікі і палены, якія можна перапрацоўваць на дошкі. Так. В окно. І нам трэба зрабіць зараз 6 капканаў. 6 капканаў. Не халеры сабе. Шесть капканаў, гэта 18 металлолому, гэта шмат. І гэта вось толькі таму, што прыйшлі сабакі. У тую ноч, калі да нас прыйшло 5 чалавекаў-павукоў, мы адбіліся, вытраціўшы 5 набойчыкаў да драбавіка. А гэтай ночу прыйшлі, сабакі. І ў выніку мы страцілі больш, чым у тую ноч. Жосць. Шаноўныя, нам спатрэбяцца цвікі, металлолом і паліва, каб распілаваць на дошкі ўсе тыя палены, якія мы паназбіралі. Адзін капканчык ёсць. Так, спачатку дошкі, потым капканы. Усю каністру фігачым. Яе, мабыць, яшчэ і не хопіць. Так. Палены. Десять штук трэба. На 10 рысачак. Таму хутчэй за ўсё не хопіць. Не хапіла, бачце. Одно паліна не дапілавалі. Дык дарэчы, гэта ж можна пакідаць адразу тутака. Я толькі зараз зразумеў, што можна ж гэтае закідваць адразу на пілу, і няхай яно там і ляжыць. Каб не цягаць з сабой ці па нейкіх шафах. Так. Цяпер капканы будуем. Не, спачатку некаторыя дзверы, вось гэтая свежа адрамантаваная дзвер, яе спачатку трэба барыкаднуць. Таму што яна ў нас заўжды была забарыкадаваная. В окно цэлае. Сюды мы пакладзем 20 дошак і 50 цвікоў.
І вось цяпер можна рабіць капканчыкі. Оп, оп, оп. Камяні, металлолом. 2, 3, 4, 5, 6. Ну, металлолом у нас до халеры, таму нармалёва. Не моцна гэта ударыла по нашим запасам. Так. Сюды. Каб можна было хадзіць, але пры гэтым каб быў. Сюды. Наўпрост пад вакно, таму што тут мы ўвогуле не ходзім. Сюды. Давайте, дарэчы, шафу трошки пасунем, каб яна раўней стаяла. Ось гэтак. Яна ж пустая? Пустая. Капканчык сюды. Таму што гэты разбіты кут адрамантаваць нельга. Капкан пад дзвер. Наколькі я чуў, уначы там некалькі сабакаў памерлі наўпрост ад капканаў. Мы літаральна чулі, як гэта ўсё спрацоўвае. Капкан, капкан. Пад дзвер. І пад вакно. Выдатна. Генер трэба заліць. Мабыць, набудзем. Больш ж нам нічога не трэба ў іх. Я збіраўся батарэйку набыць. Батарэйка. Набойчыкі тудыма-сюдыма, дошкі. Дошак пакуль хапае, але давайте вось яшчэ трошки дошак набудзем. Просто фактычна па прышпілу. Заливаем у генер. Оба. І решту сюди. Дошки. Пігулки на месцы ляжаць. Батарэйкі, фальшвер трэба пакласці ў шафу туды. Адмычкі сюды. Ось сюди запхнем. Тут занято все. Значится сюди. Так, ну все. Мы гэтую ноч перажылі ганебна, з велічэзнымі вытратамі ў сэнсе ресурсаў, якія таго відавочна былі не варты, але перажылі. І зараз мы пойдзем глянем, ці ёсць каго рэйдануць. Халера, няма каго рэйдануць, на жаль, таму просто будзем скончваць стрым. Дзякую усім, хто глядзеў нам гэтыя прыгоды. Сёння мы забілі слімака чалавека, атрымалі люлей ад усіх, ад каго толькі можна было атрымаць люлей, таму мы аж піпец колькі здароўя сёння згубілі. І все. Дзякую вам, што зазірнулі. Дзякую вам за тое, што назіралі, як я сёння
ганьблюся. Наступнага разу ўсё будзе лепш, упэўнены. Заўтра зранку мы пойдзем да вялікага возера. А на сёння з Дарквудам ўсё. Увечары, як заўжды, будзе стрым малявання. Дарквуд будзе ўжо заўтра. Да пабачэння. Яшчэ раз дзякую.